У гэтым выпуску мы зноў вяртаемся ў Брэст. Папярэдняй паездкі нам аказалася недастаткова, і мы вырашылі прыехаць яшчэ раз, каб убачыць тое, што не паспелі раней. У гэты раз у цэнтры нашай увагі Бярэсце і Брэсцкая крэпасць. Але пра крэпасць будзе асобны выпуск. А сёння мы проста пагуляем па горадзе, паглядзім яго весновы настрой і накіруемся ў Бярэсце. Па дарозе нам трапіўся вельмі незвычайны будынак, вялікі крыты рынак. Звонку ён выглядае як манументальны купал з масіўнымі каванымі дзвярыма. І нават цяжка адразу паверыць, што гэта звычайны гарадскі рынак. Унутры ён нагадвае іншыя вялікія рынкі Беларусі, напрыклад, Камароўскі ў Мінску. Прасторная зала, купальная канструкцыя, шмат гандлёвых радоў. Такія рынкі з'явіліся ў савецкі час і былі прыдуманы як вялікі цэнтр гандлю пад адным дахам. У гэты перыяд горад быў літаральна запоўнены кветкамі. Праўда, не жывымі, а штучнымі, пластыкавымі. Гэта звязана з перыядам радаўніцы, адной з самых важных традыцый у Беларусі. Сёння пластыкавыя кветкі сталі папулярнымі з-за іх даўгавечнасці, але гэта выклікае дыскусіі пра экалогію і традыцыі. Гэта была крама з льнянымі вырабамі. Спачатку здавалася, што гэта проста сувенірная лаўка, але ўнутры адкрыўся зусім іншы свет. Лён – адзін з галоўных сімвалаў Беларусі, у гэтай краме гэта адчуваецца асабліва. Тут можна ўбачыць вышыванкі, рушнікі, абрусы, адзенні і нават сучасныя рэчы з нацыянальнымі ўзорамі. У размове з жанчынай мы даведаліся, што гэтае месца вельмі папулярна ў турыстаў і сапраўды цікава назіраць, як традыцыйныя рэчы набываюць новае жыццё. А яшчэ яна сказала, што асабліва папулярнымі становяцца вышыванкі, як жаночыя, так і мужчынскія. Вышыванка выконвала ролю абароны, як абярэг, сімвалаў, кода, які нёс пэўны сэнс. Кожны арнамент мог азначаць урадлівасць, жыццё, абарону, сям'ю. Так, нават мабільная гульня, над якой я зараз працую, таксама выкарыстоўвае арнамент, які мае такое ж значэнне. Асабліва шмат было вырабаў да велікоднага перыяду. Сурвэткі, кухонныя тэкстыльныя наборы, дэкор. З гэтай крамы мы ўжо выйшлі не з пустымі рукамі, і хутчэй за ўсё вы яшчэ ўбачыце гэтыя рэчы ў нашых наступных відэа. Далей мы па традыцыі накіроўваемся ў кніжны. У нас ужо з'явілася невялікая звычка ў кожным горадзе заходзіць у кніжную краму і шукаць нешта, што можна забраць з сабой як памяць. У гэты раз магазин не вельмі ўразіў, хоць там і быў стэнд з беларускай літаратурай і мясцовымі выданнямі, а ў выніку мы ўзялі толькі мапу, але і гэта ўжо частка нашых падарожжаў. А далей мы накіроўваемся ў Бярэсце, адно з самых цікавых і гістарычных месцаў Брэста.
Прывітанне, сябры. Прывітанне, сябры. Сёння мы ў найбуйнейшым музеі гісторыі Беларусі старажытнай Бярэсце. Усё закрыта шкляным купалам, таму ёсць магчымасць добра ўсё разглядзець. Да, Артём, ты ведаеш, што я калі чытала, так, калі на яго паглядзець, гэта нібыта зямля і раскол зямлі. Вось гэта шкло, яно імітуе, што гэта раскол зямлі. І таму вось як бы мы назіраем туды ўніз, у зямлю, і вось тое, што там знайшлося. Да, магчыма, так і ёсць. Пойдзем паглядзім і пакажам вам. Раім, што вам будзе цікава. Дарагія сябры, сёння мы запрашаем вас у незвычайнае падарожжа ў глыбіню стагоддзяў у археалагічны музей Бярэсце. Гэта незвычайны музей. Гэта адзіны ў Еўропе і ў свеце музей сярэднявечнага усходнеславянскага горада, які знаходзіцца проста на месцы дзядзінца старажытнага Бярэсця. Тут пад адным дахам захаваліся сапраўдныя драўляныя хаты, вуліцы і майстэрні 13 стагоддзя. Ну вось пра што я гаварыла, што гэта нібыта разлом. Ты адчуваеш сябе пад зямлёй? Не, ну мы зверху стаім. Зверху, але вверх? Да, на дах, глянь. На дах. Ну, дах, высока, да. Вось гэта. Ацінкі невялічкі, таму мы стаім вышэй, чым ўзровень крыш. Колькі тут? Раз, два, 3, 4, 5, ну по 5, по 6, по 7. Тут мы дакранаемся да самых каранёў нашай гісторыі і разумеем, адкуль паходзіць беларускі народ. Бо наша нацыя — гэта вынік доўгага шляху, які пачынаўся з плямёнаў крывічоў, драгавічоў і радзімічаў. Гісторыя нашай зямлі вельмі старажытная. Ужо ў палеаліце, 10-12 тысяч гадоў таму, тут жылі першыя людзі. Каменны век, бронзавы век, жалезны век, кожная эпоха пакінула свой след. Асабліва важным стаў перыяд 6-8 стагоддзяў, калі на тэрыторыю сучаснай Беларусі прыйшлі ўсходнеславяне. Яны не прыйшлі на пустэчу, тут ужо бы жылі балтскія плямёны. Адбылося мірнае змешванне культур, і менавіта славяне сталі асновай нашага этнасу. Пра лесвіцу фільм, пра дзядзінец. Тут таксама такім жа макарам зроблена. А, ну вось. Перавернута. Зямля і гліба і наслаенне. Не тым бокам. А, лесвіца. Цікава. Лесвіца. Они то объясняют. На беларускіх землях сфарміраваліся 3 буйныя плямённыя саюзы, якія сталі калыскай беларускай нацыі. Гэта 3 племені: крывічы, драгавічы і радзімічы. Не проста суседзі. І ў 9-13 стагоддзяў яны паступова зліліся ў адзін народ. З агульнай мовай, звычаямі, вераваннямі і культурай нарадзілася так беларуская народнасць. Пазней, у часы Вялікага княства Літоўскага, яна атрымала сваю дзяржаўнасць і назву. Наша нацыя — гэта не выпадковасць. Гэта вынік тысячагадовага развіцця, дзе кожнае пакаленне давала сваю частку і агульную спадчыну. І вось мы ў Бярэсце, адным з самых старажытных гарадоў Беларусі. Упершыню згаданы ў летапісы 1019 года, але археолагі даказалі, паселішча існавала ўжо ў 10 стагоддзі. Горад стаяў на важным гандлёвым шляху праз варак рэкі, на скрыжаваннях рэк Заходні Буг і Мухавец. Тут жылі рамесленнікі, гандляры, княжацкія дружыннікі. Бярэсце была часткай полацкага, потым туроўскага княства, а пазней Вялікага княства Літоўскага.
Музей Бярэсця быў адкрыты 2 сакавіка 82 года, дзякуючы працы археолага Пятра Фёдоровича Лысенкі, яго калег. Раскопкі пачаліся яшчэ ў 1968 годзе на тэрыторыі валынскага ўмацавання Бярасцейскай крэпасці. Посуд. Увесь берасцейскі посуд зроблены на ручным ганчарным крузе. Зараз. Што? Патэльня, як зараз. Керамічная, Патэльня? каштоўная. Апальваўся посуд у печасці ганчарных горнах, паверхня ўпрыгожвалася арнаментам. З гліны выраблялі цэглу, грузілы, расніцы, дзічачыя цацкі. Іншы раз ганчары клеймавалі сваю прадукцыю спецыяльнымі знакамі, якія прастаўляліся на донцах посуду. Вось патэльня, як это. Керамічная, добрая. На індукцыі працаваць не будзе. У цэнтры павільёна велізарны раскоп плошчай больш за 1100 квадратных метраў. На глыбіні 4 метраў перад намі адкрываецца цэлы рамеслены квартал 13 стагоддзя. 28 драўляных жылых і гаспадарчых пабудоў, 2 вулічныя маставыя, частакол, рэшткі печак. Дзякуючы асаблівым уласцівасцям глебы, дрэва захавалася цудам. Некаторыя дамы стаяць на 5-9, а іншыя нават на 12 вянцах. Гэта сапраўды археалагічны цуд. Пабудовы пераважна аднакамерныя, квадратныя, зробленыя з хвойных бярвенняў. Яны стаялі з некалькіх радоў, з глухімі сценамі да вуліцы, разумная і прадуманая планіроўка сярэднявечнага горада. Вакол раскопу размешчаны экспазіцыйныя залы. Тут больш за 1200 экспанатаў і амаль 43 000 знойдзеных падчас раскопак. Ну, асабіста Артёму грэбень патрэбен. Ведаць, Артём, пра гэта кола. Чакай. Чакай. Магчыма. Сена Бярэсце. На 5 рублях. Бярэсце з гэтым І колам. гэтае кола, гэта У двух выкананнях. двух выкананнях. Яно. Гэта, ну так, Як допустим. вялікая собака. Такая вялікая. Можа, маглі зрабіць нейкую, якую можна пачапаць. Гэта класічны беларускі музей. Нічога нельзя трогаць. Ні Нічога. нідзе. Ніякай аўтаматыкі тут нет. Класіка. Кожная зала расказвае асобную старонку жыцця нашых продкаў. Узнікненне і гісторыя Бярэсця, планіроўка забудоўка горада, жалезная апрацоўка, нажы, сякеры, замкі, апрацоўка каляровых металаў, упрыгожванне, крыжыкі, касцярэзнае рамяство, скураное, прадзенне і ткацтва, ганчарства і дрэваапрацоўка. Муляж. Я думала, гэта сапраўдны. А гэта рэпліка. Зараз крыжы Ефрасіні Полацкай паказваюць. Ага, крыжы рэплікі, ўсё. Мы пацвердзім, што мы бачылі ў прошлы раз. Сапраўдны. Рэканструкцыя жылля берасцяніна 13 стагоддзя. Земляробства, жывёлагадоўля, паляванне, рыбалоўства, гандаль, тавары з Візантыі і заходняй Еўропы, культура, побыт і гісторыя даследавання берасцейскага замка. Кожны прадмет – гэта жывае сведчанне майстэрства, розуму і працавітасці нашых продкаў. Музей Бярэсця – гэта не толькі археалогія. Гэта месца, дзе мы разумеем, мы нашчадкі вялікага і старажытнага народа. Берасцейская сустрэча перад Грунвальдам? Да. Збор войскаў. Апошні этап бітвы разгром Тэнтаунскага ордэна.
Берасцейскі замак адзін з самых старажытных беларускіх замкаў, імя якога пачынае гучаць у гістарычных хроніках з 12 стагоддзя. За 8 стагоддзяў сваю гісторыю ён будаваўся, перабудоўваўся, разбураўся, аднаўляўся, гарэў, але заўсёды граў важную ролю ваеннага, палітычнага, эканамічнага цэнтра Вялікага княства Літоўскага. Вельмі добры торговы шлях. Пытанне, дзе? Берасцейскі замак, дзе? Аднаўляўся, перастройваўся, гарэў, дзе? Дзе? Яшчэ аднавіцца. Тут бачна, што беларуская гісторыя не пачынаецца з 20 стагоддзя. Яна налічвае тысячы гадоў. Ад кравічоў, драгавічоў і радзімічоў да сучаснай Беларусі цягнецца адзін непрарыўны ланцуг. Музей вучыць гонару за нашу старажытнасць і за нашу культуру, за нашу мову, якая захавалася нягледзячы ні на што. Кожны, хто прыходзіць сюды, выходзіць з новым разуменнем, хто мы і адкуль мы. Дарагія сябры, прыходзьце ў музей Бярэсце. Дакраніцеся да жывой гісторыі. Сярод старажытных бярвенняў тысячагадовых артефактаў вы адчуеце сябе часткай вялікага беларускага народа, нашчадкаў кравічоў, драгавічоў, радзімічоў, літвінаў, палачан. Ну ўсё, яно крутіцца. Беларуская мова перамагла. Беларусь — гэта не толькі сучаснасць, гэта глыбокія карані, якія трымаюць нас на зямлі. І пакуль мы памятаем іх, мы моцныя і непераможныя. І гэтыя масткі праходзяць праз музей і там прытвараецца ўнутры у гістарычныя масткі, маставыя самого Бярэсця. А што яны тут былі і раней? Яны там унутры працягваюцца таксама, як ідуць здесь. Да, так, а тут яны ідуць таму, што калісьці Яны тут тут ішлі. былі маставыя. Дзякуй за ўвагу. Калі вам спадабалася, подписывайтесь, ставце лайк і пішыце каментары. Мы ўсе іх чытаем.